Сегодня нам хотелось разом с нашими прихильниками поговорить об лёсе и перспективах адзінай у нашай краіне краязнаўчай газеты, якая выдаецца беларускім фондам культуры ўжо на працягу 17 гадоў. Для нас відавочна, што гэта газета неабходная, патрэбная для карыстальнікаў, для аўтараў, але і ў цэлым для культуры нашай краіны, бо краязнаўчая дзейнасць з'яўляецца вельмі важным накірункам грамадска-культурнай дзейнасці, якая запатрабавана вялікай колькасцю людзей, якая вырашае сёння вельмі важныя сацыяльна-грамадскія задачы, асабліва у апошнія гады, якія праводзяцца пад знакам года малой радзімы. Безумоўна, мы сёння шукаем новых карыстальнікаў, новых чытачоў, новых падпісчыкаў. Нам хацелася, каб да іх далучаліся ўсё новыя і новыя колы актыўных людзей, асабліва моладзі, і не толькі у нашай краіне, але і у замежных краінах, дзе пражываюць беларусы, дзе многа выхадцаў з Беларусі. Поэтому сёння, магчыма, мы таксама атрымаем нейкія цікавыя прапановы, як мы будзем жыць далей з нашай краязнаўчай газетай. Мне падаецца, калі працягнуць Тадеуш Іванович, он закрануў вельмі важную, на мой погляд, тэму. Это на сённяшні дзень у нас адсутнічае рэспубліканскае краязнаўчае таварыства. І атрымліваецца так, што краязнаўцаў на месцах многа, яны вельмі шмат робяць, а вось арганізуючага цэнтра, таго, вакол якога б яны маглі аб'ядноўвацца, на жаль, няма. І, на мой погляд, якраз гэтую ролю выконвае краязнаўчая газета. Столькі гадоў, будучы прыхільнікамі, падтрымальнікамі, калі хочаце, тых ідэй на месцах, якія адбываюцца рэальна, газета групуе вакол сябе. Канешне, было б добра, каб у дадатак было яшчэ і краязнаўчае таварыства рэспубліканскае. І, можа, тыя, хто нас пачуе сёння, знойдуцца энтузіасты, якія вернуцца да гэтай ідэі і могуць стварыць таварыства. Бо, калі трохі, так скажам, у гісторыю пахваліцца, то некалі мы праводзілі, калі вы памятаеце, з'езд краязнаўцаў Беларусі, і хацелі стварыць таварыства. І нават мне выпадала быць яго кіраўніком, но ў сілу розных прычын, перш за ўсё адміністрацыйных, мы не здолелі гэта зрабіць. А калі сёння газета возьме на сябе эту функцыю, і калі знойдуцца энтузіасты, то мне падаецца, што гэта будзе карысная справа, якая здолее, аб'яднаўшы, падняць на новы ўзровень само краязнаўства. І больш за тое, мне здаецца, што была яшчэ адна важная вельмі краязнаўчая тэма, якую вяла краязнаўчая газета і Беларускі фонд культуры. Гэта імкненне, жаданне і напрацоўкі па стварэнню краязнаўчай энцыклапедыі, калі хочаце, ці наадварот энцыклапедыі краязнаўцаў. Тое, што друкавала краязнаўчая газета пра людзей, якія працавалі і працуюць у гэтай сферы, это той матэрыял, на падставе якога сёння можна працягнуць гэтую справу і дабіцца стварэння энцыклапедыі краязнаўцаў. Тых, хто сёння робіць гэтую справу, тыя, хто ўчора рабіў. Матэрыял на гэты конт сабраны багаты, і ён рэальна існуе. Проста трэба дапрацаваць, магчыма, і у выніку атрымаецца тое, што патрэбна сённяшнім днём. Ну і яшчэ, напэўна, адзін аспект – это роля краязнаўчай газеты у захаванні гісторыка-культурнай спадчыны. Тут, з аднаго боку, паказ тых аб'ектаў, якія існуюць рэальна, а з другого боку, на мой погляд, нам патрэбна больш смела падымаць пытанні, якія замінаюць захаванню помнікаў. На жаль, гэтых праблем існуе вельмі многа, і калі газета, а можа і сам фонд культуры, а можа і мая камісія, якую я ўзначалюю, грамадская назіральная камісія Міністэрства культуры па ахове гісторыка-культурнай спадчыны, калі мы аб'яднаемся ўсе разам, можа мы здолеем у гэтай сферы знайсці тое паразуменне з мясцовымі краязнаўцамі і абаронцамі гісторыка-культурнай спадчыны, якое дапаможа многія пытанні вырашаць і на рэспубліканскім узроўні. А вы як адзін з заснавальнікаў газеты? Ну, ведаеце, я больш пра што баліць, пра то і
хочу вам сказать. Ну, по-перше, газета, ці патрэбна яна вам? Калі патрэбна газета, якая выходзіць ад нас, не многіх газет в нашай краіне на беларускай мове, калі это газета пра наспелыя, праблемныя пытанні захавання культурнай спадчыны, навогул развіцця культуры нашай, то мне здавалася, што яна была патрэбнай. У якім выглядзе? Ці папяровае выданне? Таму што зараз, на жаль, наша папяровае выданне выходзіць толькі тиражом 400 экземпляраў. І гэта мала. І мы адчуваем, што это вельмі мала. І тыя, хто нас чытаюць, таксама заўважаюць, што далёка не ўсе, хто цікавіцца праблемамі, пра якія толькі што казалі Тадеуш Іванович і Анатолій Іванович, што яны атрымоўваюць тую інфармацыю, якую неабходна ім. Можа, ў гэтым вінавата і сама краязнаўчая газета. Таму што не ўсё мы можам ахапіць. Але вы павінны ведаць, чым больш чытачоў у краязнаўчай газеты, тым больш інфармацыі будзе атрымоўваць і наш бок, рэдакцыя газеты ад вас. І вам больш інфармацыі прыйдзе праз папяровае ці электроннае, да чаго мы зараз рыхтуемся, і вы зможаце это убачыць на сайце газеты выданне. Ну, я хочу додать, что, протягивая думки Анатолия Ивановича, безумовно, что многие проблемы, у тым ліку и связанные с лёсом газеты краязнаўчай, будут обмярковываться на першым краязнаўчым форуме, які ўжо анансаваны, рыхтуецца і павінен адбыцца у сакавіку гэтага года, і на які ўжо заявіліся, для ўдзелу якім заявілася ўжо каля 250 зацікаўленых людзей, перш за ўсё краязнаўцаў. Безумоўна, што, напэўна, там будзе ўзнікаць, абмяркоўвацца пытанне стварэння рэспубліканскага краязнаўчага таварыства. Напэўна, там будуць прапанаваны і нейкія новыя тэмы, ідэі для краязнаўчай газеты. Напэўна, сярод удзельнікаў краязнаўчага форума знойдуцца і новыя патэнцыяльныя падпісчыкі. Поэтому у нас вялікія надзеі на гэты форум, які, напэўна, будзе таким вельмі моцным імпульсам, штурком для развіцця краязнаўчай дзейнасці в нашай краіне, але і для, так скажем, пашырэння кола людзей, якія падпішуцца і, скажем, падпішуцца на нашу газету, тому што практычна кожны краязнаўца, ён павінен быць патэнцыяльным аўтарам краязнаўчай газеты, а значыць, самым актыўным карыстальнікам і самым актыўным яе папулярызатарам. Як аптыміст могу сказаць, раз існуюць і пакуль існуюць краязнаўцы, будзе існаваць і краязнаўчая газета. Ну, будзем спадзявацца. Дзякуем за добрае слово. Будзем спадзявацца, краязнаўцы падтрымаюць. Дзякуем.